Кожны раз, калі мы чытаем Біблію, мы маем убачыць там Хрыста, яго славу і Божую ласку. І гэта тычыцца не толькі новага запавету, але і старога. Так, стары запавет таксама распавядае і адкрывае нам Хрыста. Вучыць немагчыма, але менавіта гэты скарб губляюць многія хрысціяне сёння. Адкрываючы гісторыю пра Давіда і Галіафа, яны бачаць толькі ўрок пра мужнасць. Калі чытаюць пра Ноя, бачаць прыклад паслухмянасці, а адкрываючы гісторыю пра Іосіфа, бачаць гісторыю пра прабачэнне сваіх ворагаў. І ў выніку ўвесь стары запавет ператвараецца ў нейкі зборнік маральных урокаў або летапіс ізраільскай дзяржавы. Але сам Ісус чытаў пісанне гэтак, што бачыў там сябе. Дык як жа нам навучыцца рабіць тое самае? Як чытаць усю Біблію і бачыць там Хрыста? Вітаю вас на канале Нататкі рэфармата. Гэта першы выпуск новай серыі «Хрыстос у старым запавеце». У гэтай серыі мы будзем праходзіць кнігу за кнігай і глядзець, як уся Біблія распавядае адну вялікую гісторыю. Гісторыю Божага выратавання і адкуплення ў Хрысце. Біблія – гэта па сутнасці зборнік кніг. Яна была напісаная дзесяткамі аўтараў на працягу прыкладна 1500 гадоў на розных мовах і нават у розных культурах і краінах. Але пры гэтым Біблія мае аднаго галоўнага аўтара – Бога. Гэта адзін з важных момантаў, які варта зразумець, адкрываючы Біблію і падыходзячы да тэкста Бібліі. Сам чалавек не можа зразумець Бога, дайсці да яго сваім розумам і спазнаць яго на нейкім сваім абмежаваным узроўні. Гэта сам Бог павінен адкрыць сябе чалавеку. У тым выглядзе, як ён жадае, і сказаць тое, што ён жадае. І калі Бог адкрыў сябе ў Бібліі, тады, канешне, любая кніга святога Пісання, любы тэкст паказвае нам Бога, а не нас. І тое, што Бог жадаў сказаць пра сябе. Вось чаму рэфарматы кажуць, што Біблія распавядае не сотні розных гісторый, часам ніяк не звязаных, а адну гісторыю – гісторыю адкуплення, гісторыю Божага самаадкрыцця. Гэта гісторыя пачынаецца ў Эдэме. Яна працягваецца праз патрыярхаў, гісторыю пра зыход з Егіпту, валадарства Ізраілю, прарокаў і нават выгнанне. Яна дасягае сваёй кульмінацыі ў нараджэнні, смерці і ўваскрасенні Ісуса Хрыста, а завяршаецца новым небам і новай зямлёй, дзе грэх канчаткова пераможаны, а Хрыстос ёсць вечным царом свайго валадарства і ўсяго стварэння. Усё Пісанне рухаецца ў адным накірунку – да Хрыста, да Яго славы. Вось чаму Ісус сказаў юдэям: «Даследуйце Пісанні, бо вы думаеце праз іх мець жыццё вечнае, а яны сведчаць пра мяне». Не толькі прамыя прароцтвы пра Месію. Усё Пісанне – Майсей, прарокі, паэты і нават летапісцы – усе яны казалі пра Хрыста, які меў прыйсці на зямлю. Так што такое гісторыя адкуплення? Калі казаць проста, гэта гісторыя таго, як Бог ратуе свой народ праз запавет ласкі. Увогуле, гэты запавет можна выказаць галоўным Божым абяцаннем, якое паўтараецца з кнігі ў кнігу. «Я буду вам Богам, а вы будзеце маім народам». Гэта гісторыя, канешне, пачынаецца не з чалавека, яна пачынаецца з самога Бога Троіцы. Бог стварыў свет добрым, але чалавек паўстаў супраць свайго творцы, парушыў запавет і такім чынам аддаў сябе ў палон грэху. Гэтак з'явілася смерць, гэтак мы убачылі праклён у жыцці ва ўсім свеце. Але ўжо ў 3 раздзеле кнігі Быцця Бог паабяцаў збаўцу. Гэта тое самае абяцанне Еве, якое Бог даў і сказаў, што народзіцца семя жанчын, якое пераможа змея. І далей увесь стары запавет адказвае на адно галоўнае пытанне. Хто ж гэты збаўца? Можа, гэта Абель? Ці гэта Ной? Можа, гэта Абрагам ці Майсей? А можа, вялікі цар Давід? І, канешне, кожны герой старога запавету аказваецца недастатковым. Кожны з іх паказвае на патрэбу ў нейкім большым, у сапраўдным збаўцы. І ўся гэта гісторыя вядзе нас, канешне, да Ісуса Хрыста. Гэта Ён лепшы Адам, Ён лепшы Ной,
Абрагам, Майсей, Давід і гэтак далей. Ён той самы сын Евы, якога Бог абяцаў аднойчы ў Эдэме. Але чаму гэта важна і якая ад гэтага практычная карысць? Канешне, вельмі вялікая. Я паспрабую падзяліцца са свайго вопыту. Па-першае, чытаючы Біблію такім чынам, мы пачынаем лепш разумець тэкст пісання. Многія людзі, адкрываючы кнігу Левіт або лікі ці прарокаў, не разумеюць, навошта ўвогуле гэта чытаць. Усе гэтыя пералічэнні пра храм, пра парадак ахвяраў, пра адзенне святароў, навошта яно нам? Але калі мы бачым развіццё Божага плана выратавання, усе гэтыя кнігі, усе гэтыя тэксты пачынаюць займаць сваё месца і маюць вельмі цікавае значэнне і вельмі практычны час. Па-другое, мы пачынаем гэтак бачыць адзінства і цэласнасць усяго пісання. Стары і новы запаветы перастаюць выглядаць як нейкія два розных планы збаўлення. Ці нават дзве розныя рэлігіі, рэлігію Масея і рэлігію Хрыста. Не, мы бачым аднаго Бога, адзін народ запавету, яго царкву, адное Евангелие і адзін план збаўлення. Па-трэцяе, гэтак мы бачым лепш Божую славу, захапляемся яго вернасцю, яго любові, яго справядлівасцю. Калі мы чытаем гісторыю адкуплення, мы бачым, што незалежна ад людскіх спраў, іх грахоў, намераў зла і спробаў разбурыць Божы план, Бог застаецца адзіным, магутным і сапраўдным Богам. І ён працягвае весці гісторыю згодна сваёй волі для сваёй славы і нашага дабра. Па-чацвёртае, наша вера такім чынам становіцца мацнейшай. Бо мы бачым, што Бог на працягу тысячагоддзяў паслядоўна выконваў свой план. Нішто не адбывалася выпадкова. Абсалютна ўсё вяло да Хрыста і яго перамогі. Таму ў цяжкіх абставінах і выпрабаваннях мы можам памятаць пра гэту Божую вернасць і трымацца сапраўднай надзеяй, якую мы маем у Хрысце. Ну і апошняе, такое чытанне дапамагае нам разумець Біблію хрысціянства не адарвана ад гісторыі і традыцый царквы ўсіх часоў. Пісанне як адну гісторыю пра запавет ласкі і план Божага збаўлення чытаў сам Хрыстос. Гэтаксама ён навучыў сваіх вучняў і апосталаў чытаць і разумець пісанне пра Хрыста. І на працягу ўсёй гісторыі царквы мы можам убачыць, як верныя хрысціяне ўсіх часоў з розных краінаў гэтаксама падыходзілі да пісання. Яны спрабавалі ўбачыць там Хрыста, зразумець тэкст і што ён нам кажа пра Хрыста і праславіць Хрыста. Канешне, падобнае чытанне Бібліі таксама дапамагае нам пазбегнуць некаторых вельмі распаўсюджаных памылак. Першая з іх – гэта звычайны маралізм. Калі кожная гісторыя ператвараецца ў нейкі маральны урок, напрыклад, будзь паслухмяны як Ной, або будзь верны як Абрагам, або будзь смелы як Давід, або будзь цвёрды як Данііл, мы губляем галоўны наратыў і сэнс тэксту. Калі мы выкарыстоўваем Біблію як падручнік для маральнага выхавання, мы ставім яе на адну паліцу з гісторыямі пра Геркулеса або Адысея і іншых вялікіх герояў гісторыі мінулага і сучаснасці, з якіх можна навучыцца трываласці, сяброўству, вернасці, мужнасці і гэтак далей. Але галоўнае пытанне і галоўная гісторыя Бібліі не ў тым, як нам стаць героямі або больш якаснымі людзьмі. Галоўны наратыў – гэта як Бог ратуе грэшнікаў праз ахвяру Ісуса Хрыста. Другая памылка – гэта знакаміты разрыў паміж старым і новым запаветамі. Нібыта ў старым запавеце Бог ладзіў адзін план збаўлення, а ў новым гэта ўжо нейкі такі план Б, лепшы план. Але Пісанне паказвае нам сапраўды адзін план адкуплення ад пачатку і да канца. Бог не змяніў трон суду праз Маісея на трон ласкі праз Хрыста. Яхве на гары Сінай. Гэта той самы Бог у хлеве нараство, якога нам адкрыў Хрыстос у самім сабе. І трэцяя памылка – гэта, канешне, чытанне Бібліі толькі з акцэнтам на сябе, на асабістым вопыт і на сваёй душы. Думаю, вы сустракалі хрысціян і прапаведнікаў, якія, адкрываючы тэкст ці
прапаведуючы ў царкве, адразу задаюць пытанне, што гэта кажа пра мяне, пра маё жыццё, пра мой поспех, ці мой бізнес, ці маю сям'ю, мае сітуацыі. Але спачатку галоўнае пытанне, якое трэба трымаць заўсёды ў галаве, якое трэба спытаць, гэта што тэкст кажа пра Бога, як тэкст адкрывае нам Бога і што гэта кажа пра Хрыста. Ну так у гэтай серыі мы разам, калі Бог дазволіць і дасць час, пройдзем праз увесь стары запавет. Мы паспрабуем разглядаць кожную кнігу ў яе месцы ў гісторыі адкуплення. Будзем шукаць абяцанні, праобразы, цені і прадказанні пра Хрыста. Зноў-такі мы будзем вучыцца чытаць Біблію так, як яе чытаў сам Хрыстос і апосталы. Таму ў наступным выпуску мы пачнем самай першай кнігі Бібліі быцця. І мы паглядзім, як ужо на пачатку гісторыі Бог паступова абвяшчаў Евангелле сваёй ласкі. Калі вам цікава такая серыя, калі ласка, падпішыцеся на канал, пастаўце падабайку і націсніце на званочак, каб атрымліваць паведамленні пра новыя выпускі. І, канешне, напішыце ў каментарах, якая кніга старога запавету найбольш цяжкая для вас. Да сустрэчы ў наступным выпуску і, як звычайна, пост Тенебрас Люкс.